Вітаем вас з нашай слыны вёскі Неглюбка. І акрамя дзіўнага ткацтва, которое тут існуе, мы яшчэ сустрэліся з дзіўнымі калодзісямі ў Неглюбцы. То бок, у прынцыпе, звычайны калодзіс нам даецца такой абхват, павін вядро, которое падае, там пераварэчваецца, плюхае і выцягваем воду. Але тут мы іх адкрылі, это такая вузенькая-вузенькая труба. У гэтай вузенькай-вузенькай трубе мы бачым такое даўгое-даўгое вядро. Зноўкі, логіка. Як набіраецца вада ў звычайным калодзісе? То бок, вядро апускаецца, яно так на бок лезе, чэрпаецца, і мы яго выцягваем. От у мне ўзнікла пытанне, калі я першы раз пабачыў. Як набірэцца вада ось у такім калодзісе? То бок, у прынцыпе, вось бачыце, атуліна амаль-амаль-амаль роўная дыяметру самога вядра. Вось. То бок, ну такі, ну немагчыма. То есть закон фізікі кажа аб тым, што немагчыма. То есть вядро лёгка, яно просто падзе наверх і будзе стаяць. Але глядзіце, у чым секрэт. Так, прыслухоўваемся. О, вада пайшла. Так. Всё, падымаем. Вада па законам фізікі не павінна папасці ў гэтае вядро. Але глядзіце, поўнае вядро вады. Як гэта магло адбыцца? Дастаем, зліваем воду, то есть ніколі ў ведры воду не. І паказваем секрэт. Аказваецца, тут такое цікавае дно. Калі вядро апускаецца, знізу ёсць такая пятка. Бачыце, дзірка ў вядры. То есть, калі яно апускаецца, пятка адкрываецца, туды заходзіць вада, і як толькі вада зайшла, пятка закрываецца пад цяжарам самой жа вады. То есть, у дне. І такім чынам мы дастаем, і пятка цяжарам вады закрываецца. І вось пасля гэтага я думаю, якія ж людзі ў вёсках, як звычайна кажуць, цёмнатыя, неграмотныя, нічога не ведаюць. А тут банальныя законы фізікі, всё улічана. То есть, для того, каб паднялася вада, то есть закон фізікі, і каб прыхлопнула і закрыла. От я не ведаю наконт распаўсюджанасці такіх калодзежаў, такой тэхнікі. От я асабіста сустракаў у Неглюбцы, у пасёлках, і ў Стаўбуне. От ці ведаеце вышай мясцовасці, дзе ёсць такія канструкцыі калодзежаў? Дякую великий.